Апавяданне чацвёртае. Ваўкалак. Не ўсё нам у жыцці выпадае бачыць, але раскажу тое, што пачуў ад свайго суседа. Пра гаротніка, якога чараўнік перавярнуў у ваўка і які шмат гадоў пакутаваў, блукаючы па лясах. В адной мясцовасці недалёка ад горада Невеля жыў селянін. Ведалі яго суседзі і іншыя яго памятаюць, зваўся ён Марка. Дзіўнае было ягонае жыццё. Ніколі не бачылі яго вясёлым, заўсёды маркоціўся, быў неспакойны, быццам штосьці страціў. Любое таварыства было яму прыкрае. Калі людзі ідуць на кірмаш пагуляць, паскакаць, або збіраюцца вольны ад працы дзень на ігрышча ля карчмы, дык ён самотны, заўсёды ці то ў хаце, ці то блукае дзе-небудзь у полі, задумлівы і журботны. Сёй той пытаўся ў яго пра прычыны гэтага. Ён заўсёды адказваў: шмат я пакутаваў, нішто мяне ўжо на свеце не займае, памёр я для свету. Мой сусед сябраваў з ім, і Марка яму так аднаго разу апавядаў пра сваё жыццё. Былі часы, калі і я быў вясёлы, а ніводная забава, а ніводзін кірмаш не абыходзіліся без мяне. Гулі і скокі былі ў мяне ў галаве. Але гэта нядоўга трывала. Пазнаёміўся я з Алёнаю. Гожая была дзяўчына, дачка заможных бацькоў. Упадабаў яе больш за ўсіх іншых дзяўчат, якіх ведаў. Стараўся часцей яе бачыць, бываць у хаце ў яе бацькоў, паказваючы кожны раз маю прыхільнасць. Прыгарнулася і яна да мяне. Праз гэта маё няшчасце і прычынілася. Шмат хто да Алёны заляцаўся, ды хацеў за жонку ўзяць, а найпершы быў Ілля. Выведваў ён пра ўсё і дакладваў пану, за што і меў ад яго ласку. Пан яму ва ўсім больш дазваляў, чым іншым. У любую пару меў права лавіць рыбу ў панскіх азёрах. Танна купляў жывёлу і выгадна прадаваў. Часта пасылалі яго ў горад купіць што-кольвек для двара, і кожны раз ён нешта клаў у сваю кішэню. І гэтак, ашукваючы ў гандлі і абкрадваючы пана, зрабіўся Ілля багатыром. Меў шмат прыяцеляў і ласку ад пана, бо той меў яго за самага надзейнага лёкая, любіў і верыў яму больш, чым каму іншаму. Дык вось, упэўнены ў сваёй перавазе, пасылае Ілля сватоў да Алёны. Але атрымалі сваты гарбуза, бо яна прызналася бацькам, што не хоча ісці замуж за яго. Ілля, атрымаўшы такі адказ, кажа: не Алёніна воля, а панская, што не схацела рабіць па-добраму, зробіць па ўказу. Пайшоў ён у маёнтак і дамогся свайго, загадалі Алёне ісці за яго замуж. Суседзі, ведаючы пра маю прыхільнасць да Алёны, сустракалі мяне са здзеклівым смехам, кпілі з мае някемнасці, з безразважнае любасці ды з адвагі, з якою хацеў я ўсіх, нават багатыроў, змагчы, і Алёну павесці да шлюбу. І не раз раззлаваны такімі з'едлівымі жартамі,
Адказваў я, што нядоўга Ілля мецьме панскую ласку, а грошы, сабраныя шуканствам і крадзяжом, шчасця не дадуць, і Алёна была б шчаслівейшая, каб выйшла за чалавека хоць беднага, але пачцівага. Дачуўся Ілля, што так пра яго кажуць, і паабяцаў помсціць, як толькі выпадзе нагода. Надыходзіў дзень вяселля. Алёніны бацькі, ведаючы пра маё каханне да іх дачкі, сказалі мне, што волю панскую не пераменіш, хоць яна і несправядлівая, і без усякае літасці. Прасілі, каб пагадзіўся з лёсам, быў іх прыяцелем і прыйшоў на вяселле. Хоць і неахвота, але згадзіўся я на тое. Вяселле было гучнае. Гасцей болей, чым на кірмашы. Маладыя, абое багатыры. Сабраўся люд з усяе ваколіцы. У некалькіх месцах пад адкрытым небам спявалі, скакалі, грала музыка. Алёна была ў шукоўным строі, усе яе віншавалі, зычылі шчасця, радасці. Сам пан прыехаў на вясельнае баляванне. Ілля яго частаваў, пан размаўляў з ім, пахаджваючы між людам, які добра бавіўся. Малады прыкмеціў мяне сярод гасцей. Я стаяў смутны, бо мяне не толькі нішто тут не займала, а наадварот, вся гэтая весялосць наводзіла тугу. Ён зірнуў на мяне са здзеклівай усмешкаю і пайшоў з панам далей. Праз нейкі час падыходзіць да мяне дудар Артём, пажылы чалавек, і кажа: «Чаго нудзіся? Выпі са мною гарэлкі і будзеш весяліцца, як і іншыя». Ён бярэ мяне за руку і цягне да стала з поўнымі бутэлькамі і закускаю. Не адмовіўся я ад запрашэння. Мы выпілі па 2 кілішкі гарэлкі. Тут нехта незнаёмы, гледзячы на мяне збоку, сказаў з усмешкаю: «Ну, цяпер ён паскача». Артём раптоўна мяне пакінуў, узяў сваю дуду і пачаў іграць, а на мяне напала яшчэ большая туга. Нешмат прайшло часу, як падыходзіць да мяне мой сусед і, гледзячы мне ў вочы, кажа: «Што з табою? Чаму твой позірк такі страшны, нібы ў звера якога?» Нехта яшчэ абазваўся: «Ага, сапраўды, у яго вочы як у ваўка свецяцца». І іншыя, што побач стаялі, таксама паўтарылі гэта і са страхам глядзелі на мяне. Не ведаю, што рабілася са мною, але я ўвесь дрыжэў. Здавалася, што гэтыя людзі зычылі мне чагосьці найгоршага. Алёна, стоячы непадалёк, размаўляла з маці. Зірнула на мяне і ад спалоху закрычала: «Ах, што дзеецца з ім? Глянь, мама, якія страшныя ягоныя вочы! Няхай бы ішоў сабе дадому». Пачуў я гэтыя Алёніны словы, і мяне бы пярун ляснуў. Памутнела ў вачах, прытомнасць страціў, пакідаю беседу і, не ведаючы, куды ісці, бягу па дарозе, сустракаю кабету, што вяла за руку маленькае дзіця. «Ах, не глядзі на маё дзіця!» — крычыце на мне. «Ты заб'еш яго сваім страшным позіркам!» Уцякаю ад перапалоханае кабеты і бягу дадому. Падбег да свае хаты, сабака мой не пазнаў мяне. Дарэмна голасам хачу яго супакоіць. Ужо слова сказаць не магу, толькі енк, падобны да выцця, выходзіў з маіх грудзей. Лютая трывога апанавала мяне.
Парабак майго суседа паглядзеў на мяне са здзіўленнем. Чаму гэта, кажа, твой твар і рукі абраслі поўсцю? Глянуў на сябе. І як непрытомны пакідаю свой дом і бягу ў поле. Жывёла, што пасвілася там, уцякае ад мяне, сабакі кідаюцца, і я хуценька хаваюся ў лесе. Бягу праз бары і дзікія пустэльні, падаю ў засені густых ялін, тут, зірнуўшы на сябе, убачыў, што рукі і ногі мае ужо перамяніліся ў ваўчыныя лапы. Хацеў заплакаць над сваім няшчасцем, і жахлівае выццё вырвалася з маіх грудзей. Блукаў я па гарах і лясах у абліччы страшнага звера. Думкі і пачуцці ў мяне засталіся чалавечыя, памятаў мінулае, і, задумваючыся пра свой цяперашні стан, мучыў сябе лютай роспаччу, не ведаючы, ці будзе калі канец гэтаму няшчасцю. У хмызняку шукаў птушыныя гнёзды, лавіў зайцоў і іншых дробных звяроў. Гэта была мая ежа. Не падыходзіў да чалавечага жытла, бо ведаў, што ўсе людзі мае ворагі, што яны заўсёды будуць рады забіць мяне. Аднак чыніць ім шкоду не хацеў. Не раз у нядзелю я чуў з лесу голас касцельных званоў і выццём прасіў Бога, каб злітаваўся над маім лёсам. Шмат разоў хацеў падысці цёмнай ноччу да касцёла, але сабакі, выбегаючы з вёскі, адганялі мяне, а часам чуў людскія крыкі і стрэлы. Тады бег колькі змогі да лесу, каб толькі схавацца ад напасці. Кожную раніцу выў я, вітаючы сонца, ды прасіў у неба спажытку на новы дзень. Увосень зімовымі начамі ў залевы хаваўся я, дрыжучы дзе-небудзь пад густой ялінаю. Шум ветроў акунаў мяне ў смутныя ўспаміны мінулага. Узімку почасту па некалькі дзён я быў без ежы. Знесілены голадам блукаў страшнейшыя маразы па полі, каб толькі ўпаляваць што-кольвек. Мой спачын заўсёды быў кароткі, і нязменна снілася мінулае, бацькоўскі дом, сябры мае маладосці, прыязныя суседзі, тыя хвіліны, калі прыйшло каханне да Алёны, забавы, нашыя размовы, яе вясёлыя вочы, яе зграбная постаць шыкоўным строі з вянком на галаве. Всё гэта прыходзіла да мяне ў сне, але здавалася яваю. Часам я бачыў яе неспакойнаю, уцякала ад мяне або перапалоханая гнала мяне прэч ад сябе, як колісь на вяселлі, калі падгавораны Артём напаіў мяне зачараванаю гарэлкаю. І пасля такога жахлівага сну я, дрыжучы ўвесь, усхопліваўся. Некалькі гадоў пражыў я такім смутным стане. Расла моя нянавісць да людзей. Калі я думаў пра іх крывадушнасць, несправядлівасць, незычлівасць да роўных сабе, вырашыў я шкодзіць ім ва ўсім, як яны шкодзяць адзін аднаму пры зручным выпадку, абы толькі мець сабе карысць. Дык нападаў, калі толькі можна было, на іх жывёлу і свойскіх птушак,
нішчыў дашчэнту. Аднаго разу, памятаю, як сёння была вясна, зелянеў лес, дні стаялі ясныя і цёплыя, я краўся ўзлескам да вёскі, дзе жыў Артём. Бачу, на пагорку ходзяць пастухі ля жывёлы. Артём арэ поле, а непадалёку ад хмызоў маладая дзяўчына пасвіць гусі. Ён кліча яе да сябе, называючы ганкаю, і пасылае да хаты. Ды дзяўчынка хутка вярнулася і зноў падышла да гусей. Я зразумеў, што гэта яго дачка. Калі з гушчару пазіраў на яе і бацьку, запалаў ва мне гнеў помсты. Артём, нягодны чалавек, давёў мяне да такога стану, што вяду нязноснае жыццё в абліччы страшнага ваўка. Няхай жа ён паенчыць над стратаю свайго дзіцяці. Выскокваю з лесу і хапаю дзяўчыну. На доччын голас бяжыць бацька і ў роспачы кліча на дапамогу. Чую крыкі пастухоў, сабакі на мяне напалі, скусалі да крыві. Але нішто не магло мяне стрымаць. Хутка хаваюся ў бары, нясу сваю здабычу всё далей і далей углыб лясоў, там, адкуль яна ўжо не зможа вярнуцца да хаты, кідаю яе. Яна доўга ляжала непрытомная, калі адчулася, крычала, блукаючы па лесе роспачным голасам. Яе лямантны плач гінулі марна сярод густых хвояў і ялін. І я, цешачыся помстаю, пакінуў яе ў лясной пустэльні. Аддаліўся ад таго месца, дзе блукала няшчасная ахвяра мае злосці. Толькі нядоўга цешыла мяне тая помста. Калі мінуўся запал гневу, прыйшла думка, што ганка, беднае дзіцё, пакутуе без віны. Вярнуўся я назад, але нідзе яе знайсці не мог. Глуха было ў лесе, і голас яе ўжо не чуўся. Напаў на мяне нязносны смутак, я зразумеў, што помстаю не супакоіш пакуты. Дзе б ні быў, усюды не даюць мне спакою бацькава роспач, лямант пакінутай у лесе дачкі і сабакі, што, гонячыся за мною, раняць зубамі да крыві. Здавалася, што яны всюды нападаюць на мяне. Перабягаў я з аднаго лесу ў другі, ды нідзе не мог знайсці спакою. Прапаў сон, бо і ў час адпачынку заўсёды гучаў у маіх вушах роспачны голас бацькі, лямант дачкі, і сабакі шкуматалі маё цела. Аднаго дня убачыў я колькі знаёмых сялян з мае воласці. Схаваўшыся ад паўдзённай спёкі, сядзелі яны ў засені дрэваў, а непадалёк хадзілі выпражаныя з вазоў коні. Падкраўся да іх і, стаіўшыся за хмызамі, слухаў, пра што яны размаўлялі між сабою. Пачуў, як адзін з іх казаў пра мяне. Дзе ж блукае цяпер у воўчай шкуры Марка? Шкада чалавека. Вось ужо колькі год прайшло, як здарылася з ім няшчасце. Эх, каб ён трапіў, як да чараўніцы Аксіні. Кажуць, яна лёгка ператварае людзей у звяроў і зноў вяртае ім чалавечае аблічча. Не ведаю, дзе яна жыве, аднак чуў, што недалёка ад гэтых гор і лясоў. Усцешыла мяне такая навіна. Вырашыў абысці ўсе горы і лясы гэтага краю, абы толькі знайсці Аксініна жыллё. Некалькі дзён і начэй
Блукаў я без адпачынку па дзікіх барах і вяршынях высокіх гор, аглядаў бязлюдныя мясціны, спадзяючыся, што дзесьці там хаваецца яе самотная хаціна. Выбягаю з лесу ў лог. Ранак быў ясны і ціхі, бачу котку на траве, шыя і лапкі белыя, спінка ў паскі, светлыя і цёмна-папяловыя, шустрыя вочки. Шпарка яна скача, ловіць лапкамі матылёў на кветках. Доўга глядзеў з хмызняку на яе вясёлыя падскокі і гульні. Урэшце захацелася схапіць яе, кідаюся, але лёгка, як вецер, адскочыла яна ад кустоў і бяжыць на пагорак. Даганяю і вось-вось хацеў ужо схапіць, аж яна ператвараецца ў сароку і ляціць над зямлёй. Гонячыся далей, убачыў самотную хаціну. Сарока села на страху і зноў перакінулася ў котку. Бачу, всюды поўна котак размаітае масці. Коткі на даху, коткі на вокнах, коткі на падворку, усюды коткі. Я зразумеў, што тут жыве чараўніца Аксіня. Доўга стаяў і думаў, ці ісці да яе. Яна мяне не прыме у воўчым абліччы. Трэба з ёю дзе-небудзь на праходцы спаткацца, пакорліва ўпасці да яе ног і прасіць злітавацца над маім лёсам. Схаваўся я ў лаўжы і чакаў тае шчаслівыя хвіліны. Сонца схавалася за лясы і горы, узлескі густых бароў ужо пакрыў вечаровы змрок, а недалёкае возера, акружанае густою лазою, яшчэ свяцілася. Бачу, усе коткі з хаты, з даху, з падворка бягуць на луг, зарываюць зубамі нейкую зёлку і ўміг вока ператвараюцца ў дзяўчат. Рассыпаюцца між кустоў, спяваюць песні, танцуюць, іншыя зрываюць кветкі і плятуць вянкі. Бягу і я на іх лугавіну. Убачыў тое зёлка з дробненькімі блакітнымі кветачкамі, як толькі яе сарваў і праглынуў, адразу ж прымаю чалавечае аблічча. З невыказнай радасцю бягу ў гурт ветраных русалак, бегаю з імі, танцую, весялюся, зусім забываю пра сваё няшчасце. Гэтыя гульні і радасць доўжыліся да позняе ночы. Змоўклі ўсе птушкі ў лесе, толькі крычалі няясыці. Прыляцела сава і, седзячы на чараўніцынай страсе, свяціла вачыма і рагатала, енчыла, нібы немаўля. Тут нечакана зашумеў лес, і вада ў возеры пачала плёскаць аб бераг. Русалкі закрычалі: «Поўнач, поўнач!» І адразу все перамяніліся котак і пабеглі на Аксінін падворак. Адны караскаліся на дах, другія праз вакно хаваліся ў хату, а я, зноў зрабіўшыся ваўком, пабег у лес, лёг пад густой ялінаю і разважаў пра гэтае здарэнне, шкадуючы, што нядоўга пабыў чалавекам. Вырашыў застацца тут і хоць на кароткі час забыць пра сваё няшчасце. Назаўтра прычакаў вечарам, і гэтаксама коткі паператвараліся ў дзяўчат, а да мяне вярнулася чалавечае аблічча. Я бавіўся з імі, весела бег час. Тут адна з зачараваных дзяўчат, гледзячы на мяне з нейкай пагардаю, сказала: «Мне ён не падабаецца». «Чаму
Не падабаюся, пытаюся, падыходзячы да яе. Таму што бачыла, як ты ператвараешся ў ваўка. А я ваўкоў ненавіджу, бо праз ваўка я няшчасная. Як гэта? Калі я жыла яшчэ з бацькамі, пасвіла гусей у полі, воўк схапіў мяне і занёс у лясныя нетры, кінуў там, а сам знік. Блукала я па бары, плакала і крычала, не ведаючы, ў які бок падацца. Раптам на мой роспачны голас прыляцела ў абліччы чорныя птушкі Аксіня. Перамянілася ў кабету і, узяўшы мяне за руку, сказала: «Ты не выйдзеш з гэтай лясной пустэльні. Нападуць на цябе дзікія звяры і разарвуць. Ідзі лепш у маю хату. У мяне жыць весела, штовечар скокі і песні. Ты ж маладая дзяўчына і, відаць, любіш паскакаць». Я не хацела спачатку яе слухаць, але падумаўшы, што ў гэтых дзікіх лясах ніхто мне не дапаможа, згадзілася ўрэшце з яе прапановаю. Не ведаю, як я апынулася ў хаце ў гэтай чараўніцы. У, пракляты ваўкалак! Чаму ж ты мяне не разарваў у лесе? Лепш памерці, чым быць цэлы дзень зверанём і толькі на хвіліну забываць пакуты. Слухаючы ганчыны нараканні, задрыжаў я ўвесь, імгненна ператварыўся ў ваўка. І адазваліся ў памяці бацькава роспач, лямант няшчасныя дзяўчыны, і сабакі пачалі рваць маё цела. Кідаюся ў лес, бягу ўсю ноч без спачынку, нідзе не магу схавацца ад жахлівага ўспаміну і пагоні тых страшных сабак. Нясцерпнае зрабілася жыццё. Нідзе не знаходжу спакою. Бегаю ў роспачы па гарах і лесах, страціў ужо і надзею, што калі-небудзь хоць на хвіліну пакінуць мяне пакуты. Блукаючы без адпачынку, прабягаў неяк праз поле, дзе ў засені бярозы палуднавалі аратыя. Бачу, едзе па дарозе ксёндз. Падыходзіць да сваіх парафіянаў. Пачалася доўгая размова пра розныя духоўныя рэчы. Ксёндз іх павучаў, каб жылі між сабою ў згодзе і сяброўстве, даравалі адзін аднаму крыўды і не думалі ніколі пра помсту, бо помста найболей супярэчыць рэлігіі і агідная Богу. Яна прыніжае чалавечую годнасць да стану жывёлы, а дабрачыннасць і рахманасць улагоджвае міласэрнасць Божую. Схаваўшыся ў густым кустоўі, я чуў усе словы ксяндза і адразу вырашыў не толькі не шкодзіць людзям, але нават старацца ім служыць і дапамагаць, у чым толькі змагу. А можа, і нада мною Бог злітуецца, душа ж моя несмяротная. З гэтымі думкамі пакінуў ксяндза і аратых. Прамінула некалькі дзён. Блукаючы, думаў сам сабе, што я магу зрабіць добрага ў такім пагарджаным усімі воўчым абліччы. Ледзь падыду да чалавечага жытла, як усе крычаць на мяне і сабакамі цкуюць, дык мушу як найхутчэй уцякаць у лес. Аднак жа не адмовіўся ад свайго намеру. Колькі разоў адганяў лісіцаў, што падкрадаліся да гусей ці індыкоў, якіх неабачліва пакідалі ў полі. Калі заўважыў непадалёку ад гавяды мядзведзя, дык выбег першы з лесу, каб адагнаць статак з небяспечнага месца і папярэдзіць пастухоў. Не раз адбіраў ваўка барана, якога той выхапіў з чарады якой-небудзь беднай удавы.
так жывучы, я крыху супакоіў свае думкі. Мог ужо заснуць, хоць і ненадоўга. У сне мілыя мроі нагадвалі мне мінулае, калі быў яшчэ чалавекам. Было гэта ў жніўні, ў добрае надвор'е. Я блукаў у родных ваколіцах, калі на палетках даспела збажына. З ляснога гушчару бачу Алёну. Яна жала на сваёй ніве, а на мяжы, лежачы на снапах, спаў маленькі хлопчык. З прыемнасцю глядзеў я на гэты малюнак. Цешыўся, што Алёна шчаслівая, спакойна жыве са сваёю сям'ёю. Бог дабраславіў іх гаспадарку, і жыта добра ўрадзіла на іх ніве. Пакуль я любаваўся на ўсё гэта, выскоквае з лесу воўк, хапае хлопчыка. На крык дзіцяці кідаецца матка: «Ратуйце, дзіцятка маё!» крычыць яна і падае непрытомная. Я даганяю ваўка, адбіраю непакусанае яшчэ дзіця, адношу да маткі. Суседзі, што прыбеглі на ратунак, дзіваваліся з усяго гэтага, а я ўцёк у лес. Нейкае прыемнае пачуццё і ціхамірнасць ахінулі мяне пасля гэтага здарэння. Я лёг пад дрэвам і заснуў у салодкіх мроях. Вярнуўся ў сне ў сваю шчаслівую маладосць. І так мне было лёгка, што як птах пералятаў з месца на месца. Бачу перад сабою такі прыгожы сад, якога ніколі ў жыцці не сустракаў. Гай, поўны шчабятлівых птушак, а пёры на іх лепшыя і прыгажэйшыя, чым нашы вясновыя краскі. Чыстыя крынічныя воды струменіліся тут і там. Некаторыя дрэвы былі ў пахучай кветені, а на іншых даспявалі плады. Заўважыў на пагорку аграмадныя келіхі надзвычайнае велічыні лілей, якія разлівалі прыемны водар. Толькі хацеў сарваць колькі кветак, з'явілася перада мною Ганка. Сукенка на ёй белая, як лілея, і кажа мне: «Не зрывай маіх кветак. Я садзіла гэтыя лілеі на сваёй магіле, палівала слязьмі сваімі», і, сказаўшы так, знікла. З саду перамяшчаюся зноў нейкую дзікую пустэчу. Блукаю сярод стогадовых хвояў, ледзьве знаходжу сцяжынку, якая выводзіць мяне да нейкай велізарнай гары. Хачу залезці на вяршыню, агледзець ваколіцу, убачыць адтуль вёску, дзе колісь была хата маіх бацькоў, але з усіх бакоў гары бездань, якая не дазваляе мне падысці да яе. Тут сустракаю нейкага волата. Ён бярэ мяне за руку, загадвае ісці за ім, выводзіць з лесу на нейкае грамаднае поле, дзе крыжуюцца дарогі, і мноства там падарожных, што едуць або ідуць пеша. Узыходзім на пагорак, дзе была магіла. На ёй стаяў драўляны крыж, а непадалёку тырчала ўбітая ў зямлю рыдлёўка. Волат загадвае мне адкапаць магілу і дастаць адтуль мерцвяка.
Ахоплены страхам, выконваю ўсе загады незнаёмага таварыша, дастаю з пяску велізарны шкілет. Гэта будзе тваё цела, гаворыць мне велікан. Мусіш плакаць у ім, пакуль не паклічуць цябе да новага жыцця. Я дрыжаў увесь ад страху, прасіў, каб адпусціў мяне, але волат моцна штурхнуў мяне, і я ўпаў на велізарныя грудзі шкілета, а разам з ім у яму. Барукаючыся са смерцю, я прачнуўся. Бачу, я у чалавечым абліччы. Вопратка тая самая, якую я надзеў колісь, ідучы на Алёніна вяселле. Не верыў, што гэта было наяве. Баяўся скрануцца з месца, абы толькі не зніклі такія салодкія мроі. Доўга я быў задуменнем. Падняў вочы да неба і дзякаваў Богу за цуд выбаўлення мяне з таго жахлівага стану. Падняўся я з месца майго спачынку з невыказнаю радасцю. Здавалася мне, што ўсе дрэвы і птушкі віншавалі мяне з новым жыццём. О, як соладка спазнаць міласэрнасць Божую! Жахлівы лёс таго чалавека, які параўняўся са звярамі. Калі гэтак апавядаў Якуш, певень заспяваў ужо другі раз. Пан Марагоўскі выняў з кішэні старасвецкі гадзіннік, які меў форму сплюснутага шара. Паглядзеў на стрэлкі. Ого, кажа, мінула гадзіна пасля паўночы. А што, пане гаспадар, ці не час ужо адпачываць? Усіх авантураў Якуша не выслухаеш. У яго іх у запасе на цэлы месяц, а да таго ж яшчэ любіць пагаманіць і гатовы не спаць да самага світання. Вялікі дзякуй, пане асэсар, што зрабіў мне гэтую прыемнасць. Скажу пану шчыра, такія апавяданні ніколі мяне не нудзяць, асабліва калі ўмее хто іх добра расказваць. Якуш, мусіць, чалавек кемлівы, і якую мае памяць незвычайную. Ніводнае драбніцы з жыцця таго гаротнага маркі не прапусціў. Але ж пан асэсар заўтра ад мяне не паедзе рана, бо, як сам пан чуе, яшчэ вые вецер за сцяною. І хто ведае, можа, і заўтра будзе завіруха. Удзень бура не страшная, як-небудзь знойдзем дарогу. Дабранач, пане гаспадар. Якуш пайшоў у пакой для чэлядзі, Марагоўскі сваю пасцелю, што даўно ўжо яму падрыхтавалі. Я, пажадаўшы дзядзьку і госцю добрае ночы, пайшоў спаць у другі пакой. Патушылі свечкі, усюды ціха, толькі выў вецер за сцяною, і цвыркун абзываўся пад печчу. Успаміны пра наведванне роднага краю.
Край, дзе чалавек жыў шчаслівую пару свае маладосці, дзе ў размовах і забавах сустракаў сапраўдную шчырасць і даверлівасць душы зычлівых і добрых сяброў, настаўнікаў і маладых прыяцеляў, гэты край у памяці таго, хто жыве на чужыне, заўсёды паўстае ў найпрыгажэйшых колерах. Там, здаецца, яшчэ не скончыўся той залаты век, калі чалавек не разумеў, што такое нядоля і пакуты, і рэчкі там з малака і мёду. Хто ж з краёў далёкіх не сумуе па сваіх ваколіцах? Там нашыя жаданні і думкі жывуць. Туды хацеў бы ляцець я на крылах. Калісьці я спяшаўся з поўначы на берагі Двіны, каб пабачыць тыя ваколіцы, малюнкі якіх заўсёды хаваў я ў глыбіні свае душы. Ледзь набліжуся да радзімай старонкі, здавалася мне, што дубы і хвоі кланяліся, вітаючы даўно знаёмага госця. Горы і азёры, свецячыся здалёк, нагадвалі мне розныя памяткі мінуўшчыны. Вось шуміць хуткаплынная рэчка Дрыса, бяжыць да Двіны праз густыя лясы і пясчаныя бары, абуджаючы шмат згадак. На гэтым беразе было некалі папялішча, сёння ўжо затравелае. Час знішчыў на зямлі тую памятку, але яна засталася ў маёй душы. Яна нагадвае мне той год, калі жыхары гэтага краю хаваліся ў лясах ад віхураў памятнае напалеонаўскае вайны. Вечар быў пагодлівы, на захадзе румяніліся воблакі, на пясчаным беразе Дрысы гатавалі вячэру. Гарэлі сухія хваёвыя дровы, у ціхай вадзе адбівалася полымя. Знаёмыя і суседзі, сабраўшыся ў кола, сядзелі ля вогнішча. Яны размаўлялі пра ўваход французскага войска ў Полацак, пра сутычкі і баі на Белай Русі, і радасць і смутак, і надзея чуліся ў іх гаворцы. Мяне тым часам займалі срэбраная рыбка, якая падскоквала над чыстай вадою, птушыныя крыкі ў бары, а вавёрка, забегшы на дрэвы, пераскокваючы з галінкі на галінку, вабіла мяне ў лясны гушчар. Калі я пагнаўся за гэтым звярком, дык нечакана нібыта гром абазваўся далёка за борам, там, дзе румяніліся на захадзе сонца воблакі. Грымела без супынку, як бы з-пад зямлі. Здзіўлены я бягу да грамады, пытаюся, што гэта? Пэўна, насоўваецца навальніца. Мой бацька парушыў маўчанне і мовіў: гэта бура ў Клясціцах, на пецярбургскім гасцінцы. З далёкіх краёў прыйшла яна сюды, сеючы свінцовым градам. Дарэмна імкне на поўнач, там моцныя вятры і маразы спаткаюць яе. На тварах ва ўсіх відаць была трывога. Палахлівыя кабеты са слязьмі на вачах шапталі пацеры. Ім думалася, што там кожны стрэл пасылае на той свет некалькі дзясяткаў чалавек. Яны дрыжалі нібы перад страшным судом, і тая бяссонная ноч прайшла ў размовах. Старыя ўспаміналі мінулае, загадвалі пра будучыню. Нейкая надзея кволілася ў іх думках. Я ж на крылах хацеў бы ляцець туды, каб убачыць той тэатр вайны і смелых вояў. А вось непадалёку і гэтыя цудоўныя малюнкі зарослых гор і далінаў, на якіх вада срэбных струменяў зіхаціць, як люстэрка на сонцы. Атоня, ты цяпер далёка ў чужых краях. Ці ўспамінаеш, калі пра хараство роднае зямлі?
Ці прыходзяць табе ў думкі тыя нашыя вандроўкі, мары, размовы? Тут, захопленыя прыгажосцю прыроды, мы знаходзілі ў кожным месцы багоў старажытных рымлян і грэкаў. Тут была наша новая Аркадыя. Ля гэтых ручаёў наяды упрыгожвалі свае скроні вадзянымі лілеямі, скакалі па лугах німфы, а казланогія сатыры блукалі ў гушчарах. О, шчаслівыя лятункі цудоўнага юнацтва! Калі малады, зямля, рай, усюды дзівосы, вобраз даўняй Грэцыі і вся старажытнасць адрадзіліся ў нашых мроях і размовах. Памятаеш, гэтая гара была Алімпам, прыстанкам муз і Апалона. Той расквечаны краскамі разлог мы назвалі Тампейскаю далінаю. Там ферма Пілы, дзе загінуў з невялічкаю жменькаю воінаў Леанід, цар Спарты, што змагаўся з велізарным войскам персаў. У гэты куток зямлі мы хацелі перанесці ўсе дзівосы свету. Ці памятаеш той дзіўны захад сонца, які бачылі мы колісь, наведваючы гэтыя ваколіцы? Якое цудоўнае было неба! Пасмы густых хмараў расцягнуліся над даляглядам, а іх распаленыя краі гарэлі рубінавым агнём. З воблака лілося накшталт вадаспаду чырвонае святло сонца. І быццам на абразах залатыя промні, падзеленыя ценямі, стралялі ўгору. Нас захапляў гэты пекны малюнак, а хмары ўсё больш і больш гусцелі, і ўрэшце знікла святло. Агонь бліскавіцы прабег па небе і безупынна грымела на захадзе. Пастух, гледзячы на неба, сказаў: «Будзе рабінавая ноч», і са сваім статкам паспяшаўся да вёскі. А мы схаваліся ад навальніцы ў хату, якая там славілася дабрынёю і ветлівасцю гаспадара. О, які страх наводзіць такая рабінавая ноч на жыхароў беларускіх! У тую пару, калі на палетках даспявае ўраджай, яна, як найстрашнейшы непрыяцель, пагражае знішчыць усе надзеі земляроба. Сустракае яе селянін, узносячы вочы да неба, з пацерамі на вуснах і з благаннем касцельных званоў. Трывожна ў хаце нашага гаспадара. Катоў і сабак выганяюць, бо, уцякаючы ад перуноў, злы дух, паводле веры тутэйшых жыхароў, хаваецца звычайна ў целе гэтых жывёлін. Кідаюць на жар свянцоныя зёлкі і пасля кожнай бліскавіцы з заміраннем сэрца паўтараюць малітвы. Начны змрок, хмары зацьмілі неба і зямлю, перуны, як вогненныя вужакі, зжыгалі адзін за адным сярод чорных хваляў воблакаў. Грымоты скаланалі будынак, дождж з градам сек у вокны, вецер выў за сцяною. Мінула поўнач, а пра сон ніхто і не думаў. Уся сям'я, сабраўшыся ў кола, пасылала небу малітвы. Аліна стаяла ля маці, твар яе быў белы, як лілея, з надзеяю і спакоем душы, як анёл-суцяшальнік, казала дзяўчына бацькам пра волю і міласэрнасць Божую. А Тоня, ты памятаеш тую ноч? Ты ў той час не чуў ні выцця вятроў, ні навальнічных грымотаў, твае вочы і думкі былі занятыя Алінаю. У душы было найяснейшае надвор'е, бо прамень алініных вачэй сустракаў твой позірк і пранікаў у сэрца.
Гэтая ноч была для цябе светлаю мараю. Цяпер удалечыні ад бацькоўскай зямлі ці бачыш яшчэ калі-небудзь гэтыя пекныя вочы в смутным задуменні ці ў сне? Але, ах, час усё руйнуе. Колькі зорак з'явілася на небе. Вецер пагнаў на лясы і горы рэшткі хмар. Заранка румяніла неба. Взышло сонца. Відаць пазрываныя стрэхі некаторых будынкаў, на полі набрынялая вадою калоссе ўпала на зямлю, лугі пакрытыя пяском, які ручаі нанеслі з пагоркаў, высокія хвоі вязы ляжалі на зямлі, нібы грэцкія героі пасля слаўнай бітвы пры Фермапілах. Усюды страшныя сляды пакінула навальніца. Сустракаю 100гадовы дуб. Ён вытрываў, перамог непагадзь і віхуры. Рабінавыя ночы не адолелі старога героя. Яшчэ раскіне зялёныя шаты, запрашаючы пілігрыма адпачыць у прахалодзе засенем. Ён сведка даўняе мінуўшчыны, ведаў прадзедаў і праўнукаў засланяе ад сонечныя спёкі ў гарачае лета. Тут у святочныя дні збіраюцца сяляне з усёй ваколіцы. Я бачыў іх забавы. Яны выносяць з дамоў сталы і старыя, сеўшы пры гарэлцы, гавораць пра мінулае жыццё, пра суседзяў, паноў і пра палітую потам зямлю, што скупа ўзнагароджвае мазольную працу. Дудар у засені дуба надзімае скураны мех, моладзь пачынае свае залёты, кружыцца кола танцораў. Тут сустрэнеш жаўнера, які, крануты іх гасціннасцю, забудзе пра сваю далёкую сям'ю. Заахвочаны паскакаць, абірае вясёлым вокам красавіцу, і ў гэты час ён найшчаслівейшы з людзей. Недалёка ад гэтых мясцін над рэчкай Дрысаю стаіць маёнтак Краснаполь, акружаны з усіх бакоў лесам. Там ёсць месца, дзе, кажуць, жыў калісьці яшчэ за паганскімі часамі князь Бой, што выславіўся на Белай Русі як магутны асілак. Ён княжыў над усім людам з гэтых дзікіх краёў на берагах Дрысы. Яго звычайнай забаваю было паляванне з лукам і стрэламі ў барах, на ласёў ды іншых дзікіх звяроў. Меў ён пару адданых ганчакоў. Адзін з іх зваўся Стаўры, другі Гаўры. Былі яны надзвычай дужыя і кемныя. Найстрашнейшы мядзведзь у сутычцы з імі не мог вытрываць, яго адразу ж разрывалі, як харты зайца. Калі бой на ловах адыходзіў ад сяброў і акружалі яго ліхадзеі, дык ён разганяў і забіваў іх, пускаючы сваіх дужых сабак. Не раз, калі заблукае ў далёкіх лясах, сабакі, ідучы наперад, выводзілі яго на дарогу і да самага дому. Шмат разоў гэтыя сабакі ратавалі свайго гаспадара ад небяспекі і былі найпрыемнейшаю забаваю ў яго жыцці. Загадаў ён падданым сваім, каб шанавалі іх як найважнейшых пры яго асобе. А калі ад старасці сабакі адзін за адным памерлі, дык за заслугі прызначаны былі ім урачыстыя дні. Люд збіраўся на тое месца, дзе закапалі іх косткі, прыносіў пітво і ежу.
гулялі да позняе ночы. Рэшткі пачастунку і косці кідалі ў вогнішча, паўтараючы імёны двух ганчакоў Стаўры, Гаўры, і выклікалі іх цені з таго свету. І цяпер яшчэ паміж людам у асобных вясковых хатах патаемна спраўляюць тое свята раз на год перад сёмухаю. Гаспадар бярэ частку ежы, нахіляецца пад стол і тройчы паўтарае: «Стаўры, Гаўры, гам, прыхадзіце к нам». Я чуў, што на кліч некаторых з'яўляліся велізарныя чорныя сабакі і адразу знікалі. Можа, это камусьці здалося, можа, гэта справа злых духаў, а можа, проста фантазія люду беларускага, якому заўсёды мрояцца чары і духі ў размаітых постацях, і ў кожнай з гэтых істотаў свае абавязкі. Духі водныя, духі зямныя, хатнія, вартаўнікі лясоў і скарбаў. Полацак. Мінаю пушчы, і вось на шырокай раўніне бачу горад Полацак. Вежы касцёла святога Стафана, на замкавай гары царква святой Сафіі, якія, стоячы ў тумане, здаецца, дасягаюць да воблакаў. Іх постаці веліканы пануюць над горадам і над усёй ваколіцай. Гледзячы на гэты малюнак, я ў думках стварыў вобразы мінулага, да сэрца падступіў смутак, і са слязьмі на вачах я вітаў гэтыя высокія муры. Акунуўшыся ў журботныя ўспаміны, набліжаюся да горада. Сады Спаса нагадваюць мне колішнія травеньскія праходкі. Тэатр сярод густых ліпаў на вольным паветры. Там юначае ўяўленне пад клапатлівым вокам настаўнікаў найперш вучылася пазнаваць творцу гэтага свету, яго апеку над кожным стварэннем і захапляцца прыгажосцю неба і зямлі. Недалёка ад палаты стаіць мураваны касцёл святога Ксаверія. Тут магілы, дзе спачывае прах цнотналюбівых манахаў езуіцкага ордэна, светскае моладзі і старых, з якімі я некалі быў знаёмы, каму быў таварышам і сябрам. Невыказнае пачуццё навеяў на мяне гэты малюнак. Душа пазірала на іх, як на анёлаў, што ляцяць на неба. Старанна змовіў я малітвы і доўга стаяў задуменны, гледзячы на гэтае святое месца. Даўнейшыя часы, даўнейшае жыццё, даўнейшыя звычаі набажэнства выразна маляваліся ў маіх успамінах. О, шчаслівыя! Яны бачылі лепшыя часы, спяць у роднай зямлі, а я да якіх прыплыву берагоў, дзе знайду спачын пасля гэтага бурлівага плавання. За палатаю на шырокай раўніне, як люстэрка, адбівае сонечнае святло, невялічкая плямка вады, якая завецца валовае возерца. Кажуць, што калісьці яна была ў самім горадзе, і да хрышчэння стаялі ля гэтай азярыны святыні Перуна і бабы-ягі. Але цяпер не засталося аніякіх слядоў ад тае старажытнасці. Сярод люду дасюль яшчэ паўтараецца страфа пра тую бабу-ягу. Баба-яга, касцяная нага, на ступе едзець, таўкачом паганяець, мятлой сляды замятаець. У ваколіцах Полацка кожная мясціна у апавяданнях тутэйшых жыхароў
мае нейкую гістарычную памятку. На другім беразе Двіны за некалькі вёрст адсюль стаіць невялічкі касцёл святого Казіміра. Тут, апавядаюць, з'явіўся Казімір перад войскам сваіх суайчыннікаў і перавёў іх праз імклівую рачную плынь. І сёння паказваюць у тым месцы пад струнем пясчаны падводны вал, па якім пераходзіла войска. Царква Барыса і Глеба, нібыта пабудаваная цудоўным чынам самімі святымі. Экіманія, маёнтак паноў Беліковічаў, ля самае Двіны на стромым беразе прыгожай мясціне. Увесь горад Полацк відаць адтуль, як бы ў чароўнай панараме, а вясною ў паводку ля падножжа гары чуваць музыка і песні са стругаў, што плывуць у Рыгу. Шмат таксама старажытных паданняў захоўвае гэтая мясцовасць у народных апавяданнях. Якія перамены сустрэў я ў горадзе пасля 18гадовай адсутнасці. Толькі старажытныя валы, як і раней, зелянеліся травою. І дзве ракі, якія тут зліваюцца, плылі ў тых самых берагах. Сям-там на асобных вуліцах закураныя мураванкі, папялішчы нагадвалі пра пажары, што не раз спусташалі гэты горад. Аддаўшыся думкам, я хадзіў па вуліцах, нібыта нікому не знаёмы іншаземец. Прабіў гадзіннік на вежы колісь езуіцкага касцёла, і гэты голас, як прывітанне адданага сябра, крануў маю душу. Ён знаёмы мне з дзяцінства. Калісьці адлічваў час навучання і адпачынку, будзіў на світанні да новай працы, але цяпер, здаецца, паўтараў сваім гучаннем: ляціць незваротны час. Голас касцельных званоў таксама крануў маю душу, узнавіў у памяці ўсё мінулае. А Тоня, ты памятаеш той гучны званок, што збіраў нас калісьці на заняткі навукамі свецкімі ды рэлігійнымі і на штодзённую малітву ў святыні Божай? Ён замоўк назаўсёды, адзываецца толькі ў сэрцы, ў памяці нашай. Найпрыемнейшы ў жыцці чалавека час, вясна маладосці, калі, раскрываючы кветку свайго розуму, ён дае волю лятункам, песціць у сэрцы вялікія надзеі, не думаючы пра тое, што ёсць на свеце віхуры і страшныя буры, якія часта нішчаць усе чалавечыя намеры. Гэтая шчасная пара мае дзіўную прывабнасць, дорыць чалавеку адчуванне нейкіх незвычайных райскіх утех, і гэта бывае менавіта тады, калі вакольныя ад працы юнакі вяртаюцца дамоў, разважаюць пра навукі, настаўнікаў і таварышаў. Набліжаецца Вялікдзень. З якім пачуццём, з якой вераю выконваюць усе рэлігійныя абавязкі. Рэкалекцыі, падрыхтоўка да споведзі на Вялікдзень, якую асалоду і спакой прыносяць яны душы. У чысты чацвер кожны клас са сваім настаўнікам наведвае астрогі, шпіталі, раздаючы ўсюды па магчымасці грошы і міласціну ўбогім. Каменны той чалавек, якога гэты прыклад не навучыць любові да бліжняга. У езуіцкіх школах вакацыі звычайна пачыналіся з 1 жніўня. Вучняў пасля экзаменаў пераводзілі ў вышэйшыя класы, імёны выдатнікаў друкаваліся ў кніжачках дзеля заахвочвання да далейшых поспехаў у навучанні. У той дзень горад Полацак мог быць сталіцаю ўсёй белай Русі. Шум і грукат вазоў адзываўся па ўсім горадзе,
З'язджаліся абывацелі адны на ўрачыстасці ў дзень святога Ігнацыя Лаёлы, другія, каб падзякаваць за клопаты тым, хто вучыў і выхоўваў іхніх дзяцей. Іншыя, каб пабыць у тэатры, бо вучні Полацкай акадэміі звычайна да гэтых дзён рыхтавалі пастаноўку. З'язджаліся гандляры з усіх бакоў і найвыгадней збывалі свае тавары. Перад калядамі таксама былі іспыты і спаборніцтвы між вучнямі пачатковых класаў, калі яны на вачах бацькоў, апекуноў і настаўнікаў задавалі адзін аднаму пытанні па граматыцы лацінскай мовы, перад імі на стале былі раскладзены ўзнагароды для пераможцаў, і гэтае іх спаборніцтва заўсёды пачыналася такімі памятнымі словамі. Гаспане, з чаго пачнём спаборніцтва? Са знаку святога крыжа. Што ёсць знакам святога крыжа? Абарона цела і душы. Дык зробім знак святога крыжа. Дык зробім. Тут усе кленчаць, а пасля малітвы пачынаюцца дыспуты і дэманстрацыя ведаў. А то не. Успомні тыя шчаслівыя часы, успомні сяброў свае маладосці, таварышаў, настаўнікаў, якія столькі гаварылі нам пра веру, пра Бога, пра абавязкі хрысціяніна і пра навуку. Свет у той час даваўся нам раем, бо ў людзях, што былі побач, мы бачылі толькі зычлівых, шчырых і адданых сяброў. Цяпер мы прачыталі кнігу пра вандраванне па даліне няшчасцяў. Прыйшла восень і паспеў плод горычы. Часта паўтараю сам сабе гэты верш. Я прыгадваю, спевам кляшторны званочак сябрукоў маладых заклікаў у грамады. Калі сэрца не чула ні мораку ночы, ні святла, ані лёсу завілага здрады. Ды, на жаль, час усё ў жыцці перайначыць. Знікла шчырая радасць, як сон мой шчаслівы. І кляшторны званочак аціхнуў, а значыць, толькі ў згадках чутно, як гучыць ён тужліва. Я ж па моры нясталага гэтага свету не па скарбы паплыў, што ў нязнаных прасторах, не па славу, каб вечна быць ёю сагрэтым, а таму, што ўсе плысці мусяць тым морам. Рыбак Родзька. У ціхім балоце чэрці родзяцца. Прыказка беларускага люду. Мой дзядзька зірнуў праз вакно на возера і сказаў мне: «Што гэта такое, што Родзька дасюль не прывозіць рыбы? Хутка і каляднае куцця». Вяртаючыся з Полацка, пан Марагоўскі, можа, застанецца ў мяне на свята, а можа, яшчэ хто-небудзь з суседзяў наведаецца. Пэўна, яму не пашанцавала, бо, памятаю, рыбакі скардзіліся, што гэтымі днямі не было ўлову, дык і яго надзеі не спраўдзіліся. О, не, Янка, ты ведаеш гэтага рыбака, ён у сваім рамястве чалавек незвычайны, ніколі не вяртаецца дадому з пустымі рукамі, ведае ўсе падводныя сховы. Здаецца, што пад лёдам бачыць, дзе хаваюцца ляшчы, шчупакі, ды іншая рыба. Ай! Увосень, калі неба закрываюць чорныя хмары і вые вецер, я з трывогаю паглядаю ў вакно, як ён закідвае нерад на возеры. Бура ўздымае пакрытыя пенай хвалі,
А ён нібы нырок, то з'явіцца на паверхні ў рыбацкай лодцы, то знікае сярод шумлівых хваляў, а над ім лётаюць толькі белыя крачкі. І ў такую буру ён не раз прывозіў мне рыбу і вяртаўся дадому, хоць жыве на востраве, які адсюль так далёка, што ў ясны дзень ледзь згледзіш. Надта смелы, а ці не зазнаў калі няшчасця. Сам ніколі не паспытаў бяды, а неспрактыкаваных у гэтым рамястве яшчэ і ратаваў, калі гінулі ў буру. Пра яго сёй-той такія цуды апавядае, што цяжка даць веры. Быццам Родзька, ведаючы, што адна рыба лепш ловіцца ў непагадзь, іншая ў ціхі ясны дзень, выклікае вецер на возеры, бунтуе ваду, а калі гэта не трэба, вецер адсылае прэч, вяртае ясны дзень і па спакойнай вадзе, напоўніўшы лодку рыбаю, з песняю вяртаецца дадому. З гэтай прычыны некаторыя думаюць, што ён чараўнік. А можа, і робіць ён гэта з дапамогаю нячыстых духаў? Ты ж, дзядзька, і сам верыш, што ёсць чараўнікі. Веру, але Родзька чалавек добры, так людзям здаецца. Чараўнікі, што знаюцца са злымі духамі, шкодзяць людзям. А я не чуў, каб ён каго пакрыўдзіў. У нядзелю ходзіць у касцёл і старанна моліцца. Дарэчы, ён падданы езуітаў. Калі мы так размаўлялі, забрахаў сабака на панадворку, дзядзька зірнуў в акно. Вось, кажа, пра пана памоўка, а пан на парог. Дачакаўся я нарэшце, вязе Родзька рыбу. Заходзіць Родзька. У руках зроблены са старога нерату залубянелы на марозе мех. Здавалася, што сплецены ён з дроту. З меха прасвечвалася срэбная луска свежае рыбы. Росту ён быў малога, твар бледны і сухі, цёмна-русыя вільготныя валасы неахайна падалі на плечы. У маіх вачах быў ён падобны ў гэты момант на трытона, які, усплыўшы з марскога дна, трубіў у ракавіну ў кампаніі Нептуна або амфітрыты. Рыбак пакланіўся і высыпаў рыбу на падлогу. Даўно чакаў, сказаў завальня, усё пазіраў в акно, пачаў ужо хвалявацца, думаючы, што і табе прыйшла чарга скардзіцца на няшчасце. Дзякуй Богу, да гэтага часу мая праца не была яшчэ марная. Але ж цяпер час такі. Всюды патрабуюць рыбы. Мусіў і туды, і сюды даставіць добрым падам і суседзям. А ўзімку, сказаў я, ці клічаш ты вецер, каб узбунтаваць возера дзеля лепшага лову? Бо нібы вадзяніка слухаюць цябе вецер і хвалі. Ён, гледзячы на мяне з усмешкаю, кажа: мае паслы белыя крачкі, наводзяць ветер і буру, але цяпер іх няма, адляцелі ў вырай. Не, паніч, не давай веры ўсяму, што людзі кажуць. Нашы паны, езуіты, не таму нас вучаць, каб мы выклікалі злых духаў на дапамогу. Хто працуе, таму і Бог дапамагае. А ніякіх не хачу я ведаць сакрэтаў, якія сумленнем могуць запляміць. Мой дзядзька, перапыняючы гаворку, прамовіў: Янка, чалавек яшчэ малады, цяперашняга свету, не верыць ні ў якія чары, а толькі жартуе з цябе. Пасля ён загадаў пазбіраць рыбу з падлогі, заплаціў Родзьку колькі належала, пасадзіў на лаве, прынёс гарэлкі і хлеба на прыкуску. Выпіўшы і закусіўшы, Родзька, пазіраючы на мяне, сказаў: маладыя людзі не бачылі і не чулі, што дзеецца на свеце, таму і не вераць.
Я шмат распавёў бы пра гэта, але час не дазваляе, сонца нізка, трэба ехаць дадому. Мой дзядзька рады. Рыбак можа нешта цікавае распавесці, налівае госцю яшчэ кілішак гарэлкі і кажа: распавядзі нам якую цікавую гісторыю, што зазнаў сам або чуў ад старых людзей. Дарэчы, цяпер неба яснае, ветру няма, не будзеш блукаць. Але хоць бы і завея дарогу замяла, табе кожны куст лазы на беразе ці густога трыснягу пакажа шлях, бо ты з дзяцінства ведаеш на гэтым возеры кожны куток. Родзька ўжо крыху захмелеў, твар ягоны палагаднеў і заружавеўся. Ну што ж, добра. Раскажу пану, як у нашых краях з-за чараў і з-за ўчынкаў шкодлівых людзей распладзіліся злыя духі. Ці ж злыя духі, сказаў я, могуць пладзіцца як звяры? Могуць, бо людская злосць ім найлепшая паша. У нашых ваколіцах старыя памятаюць шчаслівейшае жыццё, калі было яшчэ шмат пачцівых, старанных і працавітых людзей. У той час, кажуць, кожны гаспадар меў дастатку зямлі, заўсёды былі добрыя ўраджаі, хапала хлеба і корму жывёле. В азёрах і рэчках было столькі рыбы, што дзеці, бавячыся ля вады з якою-небудзь старою сеткаю, лавілі столькі рыбы, што ледзь маглі забраць з сабою дадому. Паноў было няшмат, ды і тыя пабожныя, і жылі яны дзесьці далёка за дзвіною. Цяпер жа кожны паўпанак, маючы колькі ўбогіх хацін, дорага плаціць за кареты і багатыя строі, вымудраецца, каб здабыць грошы, прадае жывёлу і апошні хлеб, даводзіць бедны люд да таго, што той мусіць кожную вясну карміцца горкім бабоўнікам. Каб мець большы прыбытак з азёраў, наводзяць штогод зімою асташоў. Кажуць, што гэтыя рыбакі нібыта пасылаюць пад лёд злога духа, і той заганяе рыбу ў нерад, дык яны спустошылі ў нас усе азёры, навучылі нашу моладзь бязбожным учынкам, чарам, бессаромным песням. Намарна пайшлі засцярогі ксяндзоў ды старых людзей. З гэтай прычыны у нас развялося злых духаў столькі, што колькі разоў з'яўляліся яны перад мноствам люду, чаго раней у нашых краях ніколі не бывала. Раскажу пану пра дзіва, якое бачылі на возеры Расоны. Это не вельмі далёка ад нашае Нешчарды, як вядома пану, не больш за 30 вёрст. Дык вось. Распавёў мне пра гэта адзін з тамтэйшых жыхароў, таксама падданы езуітаў. Калісьці вясною вярталіся сяляне з прыгону, сонца яшчэ не села, але перад нядзеляю аканом адпусціў іх да хаты раней, чым зазвычай. Вечар быў ціхі, неба яснае, на высокіх бярозах у некалькіх месцах сумна кукавалі зязюлі, у небе спявалі жаваранкі, цёхкалі салаўі ў кустоўі. Маладыя, едучы конна, гаварылі пра свае прыгоды, а старыя пра гаспадарку. І тут нечакана пачулі музыку. Нехта за лесам грае на дудзе і спявае так гучна, што па ўсёй ваколіцы неслася рэха, а песню гэтую ўсе яны ведалі. Паціраў я дуду, іх вох,
на паповым лугу, іх-вох, а не дудка была, іх-вох, весялуха была, іх-вох, весяліла мяне, іх-вох, на чужой старане, іх-вох. Мінулі лес, падыходзіць да возера Расоны. Вода ціхая і чыстая, як крышталь, такая, што ўсе дрэвы, відаць, на ёй нібыта намаляваныя, але цуд нечуваны. На спакойнай вадзе д'ябал чорны, як вугаль, рукі надта доўгія, галава велізарная, сядзіць на самай сярэдзіне возера, падкурчыўшы ногі, грае на дудзе і спявае страшэнным голасам. Спалохаліся ўсе, мовячы пацеры, берагам заспяшаліся дамоў, сонца ўжо схавалася, а яны яшчэ доўгі час чулі за сабою голас дуды і страшны спеў шатанаў. І ў нас па-суседску ля вёскі Галубова пан часта бачыць невялічкую, акружаную з усіх бакоў дрыгвою азярынку. Да яе шмат смелых людзей хацелі падысці ўлетку. Ідзе, як па разасланым палатне, і знікае раптам у прорве, што хаваецца пад імшыстая балонкаю. Са шкадаваннем пазірае здалёк на гэтую мясціну паляўнічы. Чуе, як крычаць чаротніцы і качкі, а падысці туды немагчыма. Пра гэтую азярынку між людзей такое ходзіць паданнем. Калісьці гэта было велізарнае рыбнае возера. Непадалёку на пагорку стаяла вёска з карчмою ля дарогі. Кожную зіму ў возеры лавілі рыбу асташы. Здарылася так, што аднаго году уладальнік таго маёнтка адмовіў ім і дазволіў лавіць сваім сялянам. Нашы рыбакі, працуючы колькі дзён, толькі дарэмна час трацілі, бо кожны раз знаходзілі ў нераце толькі па некалькі рыбак. Параіліся і вырашылі. У самую поўнач закінуць нерад, а можа пераменіцца ўсё на лепшае. Было гэта на каляды, калі сяляне, жыхары блізкіх ваколіц, сабраліся ў карчму на ігрышча, бо ў нашых краях гэтыя забавы адбываліся даўней, у шчаслівейшыя часы, як я яшчэ памятаю, што вечар аж да свята трох каралёў. Дык вось, калі была ўжо самая поўнач, неба зацягнула хмарамі, і вецер павяваў з поля. У карчме гучала музыка і спевы, моладзь скакала, а старыя з кілішкам пры стале апавядалі пра розныя здарэнні, каму што ўспаміналася. Тут заходзіць рыбак, увесь зацярушаны снегам, а крысёй рукавы зусім уледзянелі. Браточкі, іх кідай маскокі і спевы, кажа, айда на возера, гэтулькі ляшчоў трапіла ў нерад, што выцягнуць сіл не стае. Дапамажыце нам, усім за працу аддзячым. Ледзь ён гэта сказаў, як нехта на печы ў цёмным кутку заенчыў вусцішным голасам: «Ах, як шкада!» І тут страшная пачвара вылецела за дзверы. Спалохаліся ўсе прысутныя, адны, молячыся, пайшлі паколькі асоб у адну дарогу па хатах, іншыя ж з рыбаком паспяшаліся на возера. Але было ўжо позна, бо шатан зрабіў сваё. Выцягнулі нерад, як ножом парэзаны, а рыбы ані кату. Стаяць задумаўшыся, ўсё зразумела. У гэтую хвіліну нехта з грамады кажа: «Не выйграе злы дух. Паслухайце мяне.
Заўтра адрапаруем як след сеткі, папросім ксяндза, каб пасвянціў ваду і нерад, а паслязаўтра з Божай дапамогаю закінем тоні і д'яблу не ўдасца вычварыць такую штуку, як сёння. Недалёка ад гэтага возера на пагорку стаяла пад саламянаю страхою рыбакова хата. Уначы, калі ўся сям'я яго спала, рабіў рыбак нерад і шчыруючы думаў пра жахлівае здарэнне на возеры. Блізка ад яго хаціны шумеў лес, за сцяною выў ветер, а хутка лютая бура намяла вакол хаты высокія гурбы і вокны пазасыпала снегам. Чорны сабака, што ляжаў ля гаспадаровых ног, гырчаў, нібыта бачыў перад сабою злога духа, і рыбака панавала нейкая няўцямная трывога. Чуе, нехта стукае ў вакно і крычыць: «Сусед, сусед, злітуйся, дай мне свой вазок, бяда ў маёй хаце, мушу дзяцей сваіх завесці недалёка толькі да сватавае хаты». «У такую буру, — сказаў рыбак, — калі сабаку шкада за дзверы выгнаць, ты хочаш кудысьці з дзецьмі ехаць? Заходзь у хату, пагрэйся, пераначуй, заўтра гэта ўсё зробіш». «Не магу, не магу я на заўтра адкласці. Бура мне не страшная, толькі ты злітуйся, не адмаўляй. Вярну твой вазок да ўзыходу сонца і аддзячу, як змагу». «Ну, то бяры сабе, калі ўжо такая пільная патрэба». Адчыніў рыбак в акно, глянуў на панадворак, але ўжо не ўбачыў ані суседа, ані вазка, толькі вецер гудучы разносіў снежную замець. Здзівіўся, што той так хутка запрог коня і знік з вачэй. Седзячы на лаве, нейкі час думаў, якое няшчасце прычынілася ў суседа, што ён у самую поўнач і ў такую лютую буру мусіў выехаць са сваімі дзецьмі, і дзівіўся, што той хутчэй з'ехаў з вазком, чым ён паспеў адчыніць в акно. Так, разважаючы, патушыў агонь, лёг на лаве і заснуў. Кароткі быў сон у рыбака, бо яму і ў сне мроілася, што бачыць багаты ўлоў, які ўміг вока знікае з парванага нерата ў глыбіні возера. Усхапіўшыся з лавы, пабудзіў жонку, загадаў пагрэць яму сняданак, каб хутчэй выправіцца да сваіх таварышаў, а разам з імі на возера. Выходзіць на панадворак, бачыць свой вазок увесь уледзянелы, а ўсярэдзіне ляжыць велізарны лешч. Глядзіць уражаны рыбак і не разумее, што за праява. Кліча жонку, сямейнікаў і апавядае ім, як у завейную поўнач сусед выпрасіў гэты вазок, каб перавесці ў ім дзяцей да свата. Дзівіліся ўсе, але ніхто не разгадаў таямніцы. Як узышло сонца, сабраліся рыбакі, прыехаў ксёндз плябан, пакрапіў свянцонаю вадою нерад і возерам. Сабраліся цікаўныя з блізкіх вёсак, усе чакалі, што з гэтага будзе. Занялі велізарную прастору пад лёдам, цягнуць нерад, і ўжо ўся сетка наверсе, ды ў ёй ніводнае рыбіны няма. Стаяць усе разгублена і маўчаць. І тут адзін рыбак з гэтага гурту распавёў, як нячысцік падмануў яго і пазычаў вазок, на якім, працуючы ўсю ноч, пэўна, перавёз усю рыбу ў нейкае іншае месца. Дык рыбакі забралі нерад
і разышліся па сваіх хатах. З таго часу ніводзін рыбак не закідаў сеткі на гэтым возеры. Занядбанае людзьмі, зарасло яно ўсё багавіннем, пакрылася навекі зялёным імхом, і толькі свеціцца здалёк невялічкае вадзяное вакенца. А ці не чуў ты чаго-небудзь, кажа Завальня, пра глухое возера, акружанае з усіх бакоў цёмным лесам. Яно непадалёк ад тае рэчкі, што выцякае з Нешчарды і ўліваецца ў Дрысу. Кажуць, нават у самае добрае надвор'е ў тым возеры ніколі не бачаць ані сонца, ані воблакаў на небе, ані зорак, ані месяца. Там заўсёды вада каламутная, ўначы можна пабачыць страшныя відмы. Расказваў мне адзін паляўнічы, што, палюючы на глушцоў, там заначаваў. Нібыта бачыў, як соўгаліся па берагах нейкія пачвары, бамбэлькі водныя, ператвараліся ў доўгія постаці, накшталт велізарных стрэлак, і на вогненных крылах лёталі над вадою, а калі заспяваў певень у далёкай вёсцы, дык усе дзівы сталі туманам. О, добра ведаю гэтае возера, сказаў Родзька, і чуў я пра яго дзівосы. То мы цяпер вусцішна. Кабеты, часам збіраючы гуртам блізка ля тых берагоў грыбы ці ягады, стараюцца раней вярнуцца да хаты, каб не спаткаў іх вечар у лесе, бо пасля захаду сонца смяецца там і енчыць нейкае страхоцце. Раскажу пану дзівы нечуваныя, але было гэта на свеце. Недалёка адсюль на заходнім беразе Нешчарды, на ўзгорку, дзе і цяпер яшчэ стаіць маёнтак, жыў даўней пан, вельмі багаты. Усе гэтыя дзікія бары аж да самых берагоў Дрысы былі ягоныя. Тое глухое возера ў цёмных лясах пачало ўжо зарастаць. Ніколі там лодка не плавала, а ніводзін рыбак не насмеліўся закінуць там сеткі. Узімку іхняму пану заманулася на тым возеры паспрабаваць шчасця, а таму загадаў паклікаць старэйшага рыбака і кажа яму: «Заўтра збірай людзей, прывозьце нерад на глухое возера і закідвайце там. Ад пракаветных часоў там ніколі не лавілі, дык, мусіць, шмат будзе рознае рыбы». «Нельга», — сказаў рыбак, «хоць я ніколі і не лавіў там, але чуў, што ў многіх мясцінах ляжаць на дне таго возера сукаватыя калоды, дык вельмі лёгка можна папсаваць увесь нерад». «Адкуль тыя калоды, калі на возеры ніколі лес не рос? Заўтра, не верачы гэтай небывальшчыне, закінеш нерад». «То няхай пан перш загадаю папрасіць ксяндза, — гаворыць рыбак, — каб пасвянціў нерад і возера, бо, прынамсі, святая праўда, нячысцік там ужо даўно пасяліўся. Ды хіба ты яго калі бачыў, што пляцеш абы што? Пане, запытайся ў людзей, кожны ведае, якія там бываюць дзівы ўначы. Страшыдлы снуюць па беразе, чуваць з-пад вады енк і смех шатанаў. Пасля захаду сонца адтуль самы смелы чалавек уцякае. І слухаць не хачу вашы забабоны дурныя. Заўтра, чтоб там не было, лавіце рыбу». «Не пасвянціўшы ваду, — пытае рыбак, — няма такое патрэбы». Заклапочаны рыбак пачухаў патыліцу і пайшоў павольна да вёскі.
абвяшчае сваім таварышам панскую волю. Сабраўшыся ў гурт, доўга гаманілі пра гэта, баючыся, каб не прычынілася якога няшчасця. Але раз загадана, трэба выканаць. Наступнага дня прыехалі рыбакі на глухое возера і спыніліся пасярод невялікае круглае галявіны. Вакол цёмны лес, густыя яліны і хвоі хіліліся пад цяжарам снегу, і здавалася, што белыя муры акружаюць гэтую мясціну. Тут улетку аніколі ветер не ўздымаў хваляў, а зімою не кружыў снегу. Дзень быў хмурны, вакол панавала цішыня, рыбакі знялі шапкі, прачыталі пацеры, прызначылі месца, дзе прабіць палонку, і пачалі сваю працу. Кінулі нерад, і ўжо цягнучы яго, пачулі шоргат пад лёдам, сыканне і нейкі дзікі піск, нібыта там тысячы гадаў грызліся між сабою. Агарнулі рыбакоў трывога і страх. Мурашкі па целе пабеглі, аднак, трымаючыся разам, не выпусцілі з рук нерад, цягнуць, дадаючы адзін аднаму адвагі ды мяркуючы, што трапілася сціжмаў у юноў. А як выцягнулі з вады ўвесь нерад, страх успомніць. Поўная сетка маленькіх д'яблікаў. Ой, якія жахлівыя стварэнні! Былі там нячысцікі накшталт ракаў з чорнаю поўсцю, іншыя, як павукі, кожны з ката, іншыя падобныя да шчанюкоў, з нагамі незвычайнае даўжыні. Нельга апісаць усё гэтае страхоцце. Пацукі, яшчаркі, кажаны, краты поўзалі па лёдзе, качаліся па снезе з жахлівымі крыкамі, сыканнем і піскам. Даўмеліся рыбакі, што натрапілі на д'яблава кубло. Не маючы сілы глядзець на гэтае страхоцце, кінулі нерад, а самі ўцяклі з возера. А ці лавілі асташы калі-небудзь у гэтым возеры? І прадзеды не памяталі, каб хто-небудзь рыбаліў там. Дык хто ж навёў туды злых духаў? Пан ведае арганіста з Расонаў, добры і разумны чалавек. Дык ён часта апавядаў нам пра дзіўныя рэчы са святых ксёнджак, як некалі Бог стварыў гэты свет. Аднаго разу ў кірмашовы дзень запрасіў ён нас да сябе, сеў з намі пры стале. Выпілі мы па кілішку гарэлкі, і ў размове пра сёе ды тое прамовіў нам гэтыя праўдзівыя словы, і я іх давеку не забуду. Сказаў ён так: вялікі грэх Адама, што паслухаў Еву, пакаштаваў яблык забароненага дрэва. За гэта Бог пракляў зямлю. Але яшчэ большы грэх Каіна, які забіў свайго брата. О, як шмат намножылася Каінаў, што забіваюць сваіх братоў. У тых дзікіх лясах ля глухога возера было шмат злачынцаў. Іх туды сабраў пан з розных канцоў свету. Кажуць, што былі там людзі з такіх краёў, дзе нібыта ездзяць не на конях, а на сабаках. І не мелі яны ў сэрцы ні веры, ні Бога, ані любові да бліжняга. Доўга хаваліся яны каля гэтага возера, а таму і д'ябалы там пасяліліся. Але і пан быў чалавек нягодны. Памыляецца прастак з прычыны свае неадукаванасці.
Аднак паны адкажуць перад Богам, бо не маюць веры. Трэба было папрасіць ксяндза пасвянціць нерад і ваду ў возеры, дык не было б таго страху, і праца не пайшла б намарна. Вучаць нас ксяндзы, добрыя людзі, але іх словы, як гарох ад сцяны адскокваюць. А таму і Бог не дабраслаўляе, і часы ўсё горшыя і горшыя. А ў нашым возеры Нешчарда, я перапыняю рыбака, ці жывуць злыя духі, ці трапляўся які-небудзь табе ў нерад? Што ты, паніч, кажаш? Няхай Бог ад такога ратуе. Я заўсёды, выходзячы з дому і перад пачаткам працы, перажагнаюся і кажу пацеры. Так нас навучылі нашы езуіты. А да таго ж над нашым возеры хоць сям там і лавілі асташы, і, хаўрусуючы са злым духам, шмат вынішчылі рыбы, але д'ябал усюды не можа панаваць. На берагах Нешчарды некалькі касцёлаў. Вясною ціхае надвор'е на досведку не раз даводзілася закідаць мне нерад, дык бачыў, як касцёлы і крыжы паўсюль люстраваліся ў вадзе. А калі ў святы дзень зазвоніць на ім шум, дык галасы званоў чуюцца над усім возерам. Люд, што плыве ў чаўнах, жагнаецца і прамаўляе пацеры. У нас яшчэ, дзякуй Богу, шануюць святую веру, а д'ябал ад крыжа і малітвы уцякае. Это правда, сказаў дзядзькам. Сяляне вашай воласці вельмі розняцца з іншымі. Я не раз, едучы ў Полацак, спыняў коні і слухаў, як кабеты і мужчыны, працуючы ў полі, пяюць: «О, спасителю наш пане, єдине серце кохання, ручки-очки в небо взносім, отпущення грахов просім». Шчырасць такая расчуліць да слёз чалавека, але ах, ці доўга гэта будзе трымацца. Зло ўсё шырэй распаўзаецца, і людзі, якія ведаюць, што дзеецца ў свеце, не прадказваюць добрага. Родзька ўздыхнуў, глянуў в акно, ўзяў шапку і мех, у якім прыносіў рыбу. Спяшаешся дадому, аднак яшчэ не позна, сказаў Завальня. Паставіў нерад і шнуры, мушу паглядзець, можа, даў, што Бог. Вечар ужо блізка. Калі што зловіш, прынясі яшчэ мне. Жыву пры дарозе, людзі, дзякуй Богу, да мяне заязджаюць. Калі толькі Бог дабраславіў маю працу, дык не забуду пра пана. Сказаўшы гэта, ён пакланіўся і пайшоў. Люблю гэтага рыбака, прамовіў дзядзька. Пачцівы ён чалавек і працавіты. Пабудзеш на яго востраве, адразу відаць, што жыве там чалавек гаспадарлівы і дбайны. Яго дамок, хоць не такі ўжо прасторна, ды і саломай укрыты, стаіць на ўзгорку ў маляўнічай мясціне. Ёсць пры ім маленькі садок, яблыні і вішні. Вакол хаціны ўсюды парадак і чысціня. Мае коней, кароў і авечак, поле ўгноена, як сад, на лугах сакаўная трава, а непадалёк густы бярозавы гай. Летам у ціхае надвор'е было гэта колькі разоў. Я прыплываў да яго вострава. Ён быў рады, а жонка яго, надзвычай гасцінная кабета, частавала мяне, паставіла на стол выдатных ляшчоў, злоўленых таго ж дня, і цудоўна прыгатаваных. Шчаслівы чалавек, у яго там яшчэ не мінуўся залаты век. Ні з кім не дзеліць поле, ваўкі і мядзведзі не нападаюць на жывёлу.
Адна толькі невыгада. Прызначаныя дні мусіць адбываць прыгон, пасылаць работнікаў чаўне і коні перавозіць праз возера. Больш за чвэрць вярсты. Кавалёва Аўгіня. Калі мы так размаўлялі, у пакой увайшла пані Мальгрэта, гаспадыня майго дзядзькі. Ай-ёй, ай-ёй, завойкала яна, што дзеецца на свеце? Завольня глянуў на яе са здзіўленнем. Ну што там такое, што здарылася? Жонка каваля прыйшла, Аўгіня, якія цуды расказала, успомніш, страх бярэ. Прасі яе сюды, няхай нам апавядае, цікава паслухаць, якія там цуды на свеце. Заходзіць Аўгіня. Была гэта жанчына рухавая, гаваркая і кума усёй ваколіцы. Пра якія ты там цуды апавядала, пані Мальгрэце, што яна прыйшла сюды да нас з войканнем і перапалоханая. Ах, паночку, яшчэ якія цуды, страх успомніць. Сёння толькі гэтая згатавала есці і засланіла печ, як заходзіць у хату жабрак, белы, як голуб. Сеў ён на лаве, прамаўляе пацеры, паставіла яму на стол міску капусты. Калі пад'еў, пытаюся, з якіх краёў паслаў пан Бог дзядулю? З далёкіх, адказвае. А што чуваць на свеце? Навіны надта непамысныя, кажа. У аднаго багатага чалавека пачаліся нечуваныя дзівосы. Сын, як толькі нарадзіўся, сеў і гучным голасам закрычаў: «Дайце есці!» Перапалохаліся ўсе, аднак жа адрэзалі яму паўбохана хлеба, а ён вокам гненна з'еўшы гэта ўскочыў і да дзвярэй. Там стаяла поўная каць вады. Ускочыў яе і схаваўся пад вадою. Усе кінуліся ратаваць, а выцягнулі адтуль рыбіну. Паклалі яе на стале і, гледзячы на яе, доўга стаялі задуманыя. Пабеглі да ксяндза. Той ураз прыехаў, і калі перажагнаў гэтую рыбіну, дык яна зноў ператварылася ў немаўля. Ахрысцілі яго. Той сын расце цяпер, як заўсёды халодны, як рыба. Старыя людзі кажуць, што калі прасіў есці, дык не хлеба трэба было даваць яму, а камень, бо будзе неўраджай і голад. І дрэнна, калі ён вырасце халодны, як рыба. Абарані Божа, калі яшчэ разумны будзе. Ой, шмат бяды наробіць. І ты верыш гэтаму? — спытаўся дзядзька. То, пэўна, недзе адліваюць званы, а каб былі гучнейшыя, разнеслі такія цуды па свеце. Ці можа немаўля перамяніцца ў рыбіну і расці халоднае, як навец? Пане, ты кажаш, адліваюць званы. У нас у касцёлах усюды яшчэ званы цэлыя. Медныя так хутка, як гаршкі, не разбіваюцца. Янка, ці даеш ты веры? — загаварыў Завальня да мяне. Мне здаецца, дзядзечка, што такія фантазіі ствараюцца людзьмі ад смутку і заўсёдных пакутаў. Можа і так. Раскажы нам, Аўгіня, што яшчэ чуваць? Варка плаксуніха памерла. Вечны спакой — это рэч не новая, людзі нараджаюцца і паміраюць. Але памерла па-хрысціянску, паспавядалася і ўзяла прычасце. У Полацку, дзякуй Богу, яна перамянілася.
Хіба гэта была вялікая грэшніца? О, я ведаю ўсё. Як жыла яе маці, дык і яна, няхай ужо пан Бог не памятае яе грахоў, мела радзімы знак на вуснах, які шмат ёй шкодзіў. Ты мусіш ведаць пра гэта, напэўна, бо з табою ўсе шчыра гавораць. Я ва ўсёй во гэтай ваколіцы хрышчу дзяцей. Тут усюды мае кумы, все мяне любяць, кожная кабета радая са мною пагаманіць. Дык я і ведаю ўсё. Хто што робіць і як жыве. Маці Плаксуніхі была слаўнаю чараўніцаю. І няўжо пан пра гэта не ведае? Нічога не ведаю. Раскажы мне пра маці і дачку.